Польская телевизия представляет фильм с серии «Пригоды Тівки». Зязюльчина яйка. Ой, мабыць, яшчэ рана. Буслы ў гняздзе не паляцелі на луг, значыць, яшчэ рана. Хаця... А ты чаму не на лузе? Я з-за цябе праспаў. Ведаеш, жонка знесла яйкі. І мы пачалі іх высечваць. Значыць, ціў-ціў, будуць птушаняты, жахнуўся Ціўка. А як жа, пацвердзіў Бусел. Цудоўныя, маленькія бусляняты. Ціў-ціў, няма мне тут чаго рабіць. Трэба абавязкова змяніць на пэўны час кватэру. У лесе ж месца дастаткова. Матухна, колькі ж тут гэтага? Ты таксама, ціў-ціў, знесла яйкі? Ну ты мяне і напалохаў, Верабей. Знесла ці не знесла, не твой клопат. Раз, два, тры, чатыры, пяць. Мабыць, зашмат. Раз, два, тры, чатыры, пяць. Акурат. Столькі ты і знесла. Калі так, то хай будзе 5, згадзілася канаплянка. Што за такое? Задумаўся Ціўка. А ў вас колькі яек? Верабей, не пры жонцы ж. Мы маладая сям'я і чакаем нашага першага яйка. Аднаго? Здзіўлена спытаў Ціўка. Можа быць, нават і столькі, з энтузіязмам сказала валасянка. Нават столькі, колькі пракукуе гэтая зязюля. 3, 4, 5. Гляньце на яго, столькі, колькі пракукуе. А ты ведаеш, якія гэта абавязкі? Раз'юшана сакатала жонка валасянкі. Давай лепш працуй над гняздом. Ну-ну, прамармытаў Ціўка. Тады я лепш пагляджу, як выглядае гэтая зязюля. Дык ты падкідваеш птушкам яйкі? Ці ж так можна? Верабей, адчапіся ад маёй жонкі, не твой клопат. Раз, два, тры, чатыры. Ого, сказала перасмешніца. Тут была зязюля, але яна нас не падмане. Прэч адсюль. Зязюльчына яйка спрытнюга. Яе муж кукуе, адцягвае ўвагу прыстойных птушак, а яна падкідвае. Яна думае, што мы дамо сябе абдурыць і будзем выхоўваць яе птушаня, але нічога падобнага. Сам бачыш, як мне цяжка. Дык чаму ты не зробіш уласнае гняздзечка? Абурыўся Верабей. Чаму ты не высечваеш птушанят?
Я не умею, уздыхнула зязюля. Такой мяне стварыла прырода. Яйкі падкідала і мая маці, і мая бабуля, і ўсе іншыя зязюлі. Але ніхто не верыць. Усе лічаць мяне гультайкай. А колькі ж я напакутаюся, пакуль знайду прыстойную птушыную сям'ю для майго яйка, колькі налётаюся, колькі нерваў. Мабыць, я ведаю такую сям'ю, піснуў узрушаны Ціўка. Нават недалёка там, у кустоўі за дубам. «Гэй!» – крыкнуў Ціўка, бо ён жа не паспеў ёй патлумачыць, што і як з той сям'ёй. Яна паляцела. Падкінула? Ці яны самі знеслі, разважаў Верабей. Неўзабаве прыляцела валасянка. «Гэй, ты, Верабей!» Яна нават узрадавалася. «Яйка!» – абыякава заўважыў Ціўка. «Праўда, адно, але яно як з неба звалілася. Нічога, будуць і наступныя. А вунь і жонка. Не буду замінаць, хутка сказаў Ціўка. У мяне мноства спраў». «А што ты апошнім часам так рана ўстаеш, сусед?» «Ды і так», – прамармытаў Ціўка. «Нешта мне зусім не хочацца спаць». З гэтымі птушанятамі столькі клопатаў. Што чуваць? Мноства працы. Наш малы ўвесь час галодны, радасна сказала валасянка. Ён пастаянна галодны і расце, як грыбы. «Варта пастарацца, варта», – прамармытаў Ціўка. Ён вырасце, дапаможа бацькам, заспявае. Пакуль што ён быццам бы пачынае кукаваць, валасянка на хвілінку засумавала. «Што тут за плёткі? За працу, абібок. Ты не бачыш, што малы галодны? Ужо лячу, бягу, душачка. А ты, Ціўка, не збівай мне мужа з панталыку. Бач ты, халасцяк». Сям'я гэта ого-го, ціў-ціў.